С тобою быть хочу, о Езу мой, с тобою мне легче крыш нести свой. Да тебе удячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, Господи мой. Да тебе удячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, Господи мой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. А з вами И с Духом Твоим. падчас гэтай святой імшы малюся ў інтэнцыі Станіслава Рагінска і Ірэны Кузьменка, якія ў гэтых днях святкуюць свой дзень нараджэння, просячы для іх, таксама для іх родных і блізкіх, аб благаслаўленне Божае, аб патрэбныя ласкі ў жыцці, аб асаблівай апецы Найсвяцейшай Панны Марыі. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і правіны. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молімся. Боже, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги пророка Єремії. З вачей моїх удень і вночі льються сльози і не стихають, бо великим ударом буде зломлена дева, дочка моего народа, буде вельми ослаблена поражением. Коли выйду на поле, вось забитые мячом, коли войду у город, вось заморанные голодом. Нават пророк і святар блукаюць по зямлі і не разумеючы нічога. Ці ты назаўсёды адкінуў Юду? Ці стаў агібным для твоей душы Сіён? Чаму ты ударыў нас так, што нельга уратавацца? Мы спадзяваліся на мір, але нічога добрага не выйшла. На час аздараўлення, але замест гэтага жах. Мы ведаем, Пане, наши беззаконие и несправедливость наших отцов.
бо сгрешили супраць Тебе. Дзеля імя свайго не откидай нас, не зневажай посад сваёй славы. Памятай, не скасовывай свой запавет с нами. Хіба ёсць сярод языческих идолов такие, что спасылаюць дождь? Хіба неба дае ливень? Ці ж не ты гэта чыніш, Пане, Бог наш? Мы на Тебе спадзяёмся, бо Ты стварыў усё. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Деля славы імя свайго, вызвали нас, Пане. Деля славы імя свайго, вызвали нас, Пане. Не памятай правінаў наших продкаў, няхай хутчэй нас спаткае Твоя міласэрнасць, бо мы зусім аслаблі. Деля славы імя свайго, вызвали нас, Пане. Памажы, Божа, наш збаўца, деля славы імя Твайго. Вызвали нас и даруй нам грахи наши, деля Твоего имя. Деля славы имя Своего, вызвали нас, Пане. Няхай дойдзе да аблічча Твайго стагнанне вязня, магутнасць пляча Твайго захавай асуджаных на смерть. А мы, народ Твой, овечки Твоей паши, будем вечно Тебе хвалить и с поколения в поколение обвещать Твою хвалу. Деля славы имя Своего, вызвали нас, Пане. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зерне гэта Божие Слово, осейбит Христос. Кожды, хто знойдзе яго, будзе жыць навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Matwieja. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус, адпусціўшы народ, увайшоў у дом, падышлі да яго вучні яго і сказалі: «Растлумач нам прыпавесць пра каласоўнік на полі». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сейбіт добрага насення – гэта сын чалавечы. Поле – гэта свет. Добрае насення – гэта сыны валадарства, а каласоўнік – сыны злога. Вораг, які пасеяў іх, гэта злы дух. Жніво – сканчэнне свету, а жняцы – гэта анёлы. Таму, калі збіраюць каласоўнік, агнём паляць. Так будзе пры сканчэнні гэтага свету. Пашле сын чалавечы анёлаў сваіх, і збяруць яны з валадарства яго ўсё, што спакушае, і ўсіх, хто робіць беззаконне, і ўкінуць іх у печ вогненную. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Тады праведнікі зазяюць, як сонца, ў валадарстве айца іх. Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сёстры, сённяшняе Евангелие вяртае нас да гэтай прыпавесці зноў жа пра каласоўнік. Вучні просяць Езуса, каб растлумачыў ім, каб гэтую прыпавесць, можам так сказаць,
разжываў так на дробныя часткі, каб лепш яе зразумець. І як чуем, Езус не пакідае сваіх вучняў менавіта без тлумачэння. Гаворыць ім, кім з'яўляецца сейбіт, што гэта сын чалавечы, што поле гэта свет, добрае насенне гэта сыны валадарства, а каласоўнік гэта сыны злога. Ворагам з'яўляецца злы дух, жніво, сканчэнне свету, а жняцы гэта анёлы. Менавіта ў гэтым тлумачэнні далей кажа, як збіраюць каласоўнік, што яго спальваюць, выкідваюць вон, што сын чалавечы пашле сваіх анёлаў, каб сабраць усё гэта беззаконне і ўкінуць у вогняную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Браты і сёстры, гэтыя словы не прадчуванне якойсьці помсты. Езус не хоча нас застрашыць, але кажа нам пра справядлівасць, якая ўжо нас чакае. Бог не пакідае нас без адказу. Яго любоў азначае таксама, што зло не будзе мець апошняга слова. Гэтыя словы для нас адначасова і папярэджванне, але таксама і суцяшэнне. Папярэджанне для тых, хто выбірае каласоўнік. Жыццё без Бога, жыццё ў грахах, жыццё, можна сказаць, такое абыякавае хрысціянскае да хрысціянства і да Бога. Але з другога боку гэтыя словы суцяшэнне для тых, хто, можа, пакутае ад несправядлівасці гэтага свету, бо застаецца верны Богу, чакае гэтага дня, калі Бог усё упарадкуе на судзе. Тады праведнікі зазяюць, як сонца, у валадарстве іх айца. Вось наша надзея. Нягледзячы на ўсё тое, што ёсць у свеце, а ёсць шмат добра, але і шмат зла. Будучыня належыць тым, хто верны Богу. Яны будуць не проста выратаваны, але будуць праслаўлены, зазяюць у радасці вечнай, у валадарстве айца. І словы, якімі заканчвае Езус сённяшняе Евангелие, хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае. Браты і сёстры, мы жывем у свеце, дзе шмат добра і зла. Але мы ведаем, хто ёсць гаспадар нашага жыцця, гэтага поля. Мы ведаем, што жніво будзе справядлівым, і мы ведаем, што нашае пакліканне гэта не судзіць, але расці ў гэтай дабрыні, каб у дзень жніва зазяць разам з Хрыстом у валадарстве нябесным. Амен. Праз Езуса Хрыста, які сее добрае насенне ў свеце, просім Айца Нябеснага, каб яно дало багаты плён. Молімся за святы касцёл, каб, нягледзячы на перашкоды, ён пашыраў Божае валадарства на зямлі. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб яе жыхары рабілі дабро і не паддаваліся пустазеллю зла. Цябе просім. Молімся за людзей, якія чыняць беззаконне, каб яны пакаяліся і пазбеглі вечнага пакарання. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі Станіслава Рагінскага, Ірэны Кузьменка, які ў гэтых днях адзначаюць свае дні нараджэння, каб добры Бог благаславіў для іх родных і блізкіх усімі неабходнымі дарамі і ласкамі ў жыцці. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы плённа выкаранялі зло з нашага жыцця. Цябе просім. Божа наш Ойче, прымі нашыя малітвы і падтрымай нас Тваёю ласкай. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Боже наш Ойче, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Боже наш Ойче,
наш Отче, просим, прими все, что мы от Тебе маем у житті, нашую радость, боль, працу и любовь. Боже наш Отче, просим, прими. Боже наш Отче, просим, прими. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу святому. Всемогутний Боже, прийми дари, які ми Тобі складаємо з того, що, дякуючи Твоїй щодрості, отримали. Нехай праз моц Твоєї ласки, эта ахвяра освятить наше земное життя і приведе нас до радости вечной, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз свайго мілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрані сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служы Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам.
Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Таб'є, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варти, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будешь прославленный свету владар, Ты для нас приходишь на святый алтарь. Славься, Христе, сёння и навек, гости укрыты, Бог и человек. Славься, Христе, сёння и навек, гости укрыты, Бог и человек. Будь же прославлений паросток життя, хай квітніє цнота, душа очистіння. Слався, Христе, сьогодні і навік, гости укрити, Бог і чоловік.
Слаўся, Христе, сёння і навек, у гостиї укрити Бог і чоловік. Молимся. Пане наш Боже, мы приняли на святейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына, ученика б гэты дар Его невыказной любови посприяв нашему збавленню праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую всем за супольную молитву на сегодняшний вечер, на спокойную ночь. Примите с верой Божие благословение. Пана с вами. І з Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Ойче, Боже мой. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Ойче, Боже мой. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и заўсёды, и навеки вечные. Амен. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.